ія беларусы, нарэшце прыйшла сапраўдная вясна, І ўжо сёння мы святкуем першы вялік дзень. Я хачу асабліва павіншаваць каталіцкіх і пратэстанцкіх вернікаў з гэтым галоўным царкоўным святам. Першы сэнс дня Пасхі гэта ўспамін пра вызваленення габрэйскага народа з рабства. А пасля таго, як гэтае свята ў апошні раз адзначыў Ісус, улады яго арыштавалі, асуддзілі, катавалі, забілі на крыжы Гэтая гісторыя з бібліі сталі асновай нашейй культуры яны важныя і для хрысціянаў і для нелеглігійных людзей яны сцвярджаюць что народ мае права на свабоду і што гвалт супраць чалавека гэта найвышэйшая несправядлівасць Апоошнія месяцы ўвесь беларускі народ праходзіць праз выпрабаванні а асобныя наши героі пра сапраўдныя пакуты з болем бачым, як беларусаў б'юць і беззаконна судяць, а ў некаторых нават аднялі жыццё. Нас быццам бы хочуць упэўніць, што свабоды не будзе і свята не наступіць, што справядлівасці няма, а ёсць толькі сіла, что ўсё было дарэмна і ўсе намаганні марныя. Часам мы і самі пачынаем вініць сябе ці адзін аднаго за тое, што робім недодастаткова. За тое, што дагэтуль не бачым відавочных результатаў нашай працы. Гэта можна зразумець. Але нас зноў і зноў натхняюць тыя, каму зараз цяжэй за ўсё. асабліва нашыя сябры ў турмах і на судах. Такія людзі, як Микола Статкевіч, Сергей Тхановскі альбо Кацярына Андрэва паказваюць, што праўда не можа быць на баку тых, хто злоўжывае сілай не губляюць надзеі на перамогу многія беларускія вернікі гэтак жа цвёрда трымаюцца сваіх прынцыпаўмітропаліта девушка андррусевич асудзіў гвалт і за гэта доўгі час правёў выгнанні але ён не адмовіўся ад сваіх слоў і пры падтрымцы беларускіх католікаў вярнуся на радзіму дзе працягвае заклікаць да дыялогу каб вырашыць цяперашні крызіс евангельскай царквы новае жыццё сіла дабралі будынак, Але гэтая супольнасць не згадзілася з несправядлівасцю і ўжо другі месяц працягвае збірацца на малітву на вуліцы. Метрапаліта Андрусевіча і царкву новае жыццё хацелі прымусіць замаўчаць, Але цяпер іх ведаюць і слухаюць з уваагаю па ўсім свеце. Я заклікаю і астатніх вернікаў, у тым ліку біскупаў, святароў і пастараў не баяцца зло назваць злом і прамаўляць праўду у голосас. Мы працягвае мірна, але настойліва патрабаваць спынення гвалту, вызвалення ўсіх нявіннаасуджаных і правядзення новых свабодных выбараў. Мы ведаем, што справядлівасць існуе і мы ўбачым, як яна вернецца ў нашашы гарады. Вясна ўжо прыйшла, а за ёю прыйдуць і змены ў Баросе. Христос у вас крос, Светлага вялі дня ўсім.